Па ідэі павінны зараз з'явіцца. Ну, я спрабую зразумець. О, всё, мы ёсць. Трохі затрымка 10 секунд. Окей. Я спрабую зразумець. О, всё. Всім прывітанне. Я Михаил Волчак, і сёння мы працягваем практычную сацыятэхніку. Гэта такая серыя стрымаў, у якіх я размаўляю са сваімі гасцямі пра розныя тэмы, і так ці іначай яны звязаны з супольнасцямі. Вось. Практычная сацыятэхніка – гэта стрым для тых, хто будуе супольнасці, хто хоча будаваць супольнасці, ці проста цікавіцца гэтай з'явай у жыцці. І я веру, што з супольнасцяў пачынаецца ўсё, у тым ліку грамадства, і калі вы таксама мысліце ў тым самым кірунку, то гэта будзе хутчэй за ўсё цікава для вас. Сёння ў мяне гасціня, другая гасціня, да, вось, значыць, сёння у нас 3-й выпуск, і гасціня Наста Кахан, гэта стыль-рэдактарка і карэктарка, калі што, я памылюсь, папраўкай ласка, таму што, вось, і яшчэ стваральніца такой школы рэдактараў, да, мы пра гэта ўсё сёння будзем больш дэтальна размаўляць, вось, і наша тэма сёння гэта, назовем так, беларусізацыя тэрміналогіі, ось, усё, што звязана тэрміналогіяй. Я трохі больш яшчэ скажу, Наста з'яўляецца стыль-рэдактаркай і карэктаркай менавіта ў той кнізе, якую я напісаў. Ось. І гэта мы будзем таксама на гэтай глебе весці размову, таму што Наста прайшла праз больш чым 1 мільён сімвалаў напісаных. Ось, я колькасць старонак скажу трохі пазней, вось я мыслю, што гэта было менш, але так. І яшчэ пару такіх рэкламных рэчаў. Гэта наша 3-я, ну, там, аўтапрамоцыя, да? Ось, гэта мой 3-й стрым, вось, з серыі. Я іх раблю, ну, для таго, каб папулярызаваць вось супольнасці, працу з супольнасцямі, мысленне супольнасцяў, але у тым ліку, каб прыцягнуць увагу да гэтай кніжкі, уласна, «Сацыятэхніка пачаткі», якую напісаў, і вы можаце яе, зараз я тытар уключу, вось, вы можаце перайсці на гэтую старонку, паглядзець, і калі вам падабаецца кірунак, таксама падтрымаць мяне, зрабіць прадзамову, ці проста падтрымаць донатам. Вось, гэта ўсё. Перадаю слове Наста, ці я прадставіў цябе правільна, дадай, што я прапусціў, калі ласка. Вітаю ўсіх, дзякую Міхасю за запрашэнне. Ты ўсё добра сказаў. Я думаю, што ў любым выпадку, паколькі можа зайсці гаворка і зойдзе хутчэй за ўсё пра школу рэдактараў, важна яшчэ хіба адразу сказаць, што я стыль-рэдактарка і навукова-папулярнага часопісу, самавыдаванага, то бок ЗІНу «Памылка», бо я думаю, што хтосьці будзе з аўдыторыі цяпер ці пазней, таксама з чытачоў ЗІНу, і таму вось каб усё было на сваіх месцах адразу, а так усё карэктна, так. Да, і задавайце пытанні, можаце ўжо зараз пісаць нас пытанні, бо яна насамрэч як там лёдаламашка, ледакол, які ідзе праз непратораныя шляхі у, не ведаю, беларускай, вось гэтым беларускім сусвеце, навуковым ці такім спецыялістычным, бо я вось сваю гісторыю памятаю, калі я пачынаў некалькі раз размаўляць па-беларуску, і гэтую задуму кідаў. І чаму? Таму што я проста не знаходзіў нейкія словы. Гэта быў далёкі там 2000-е гады, ось, і інтэрнэт не быў так развіты, скарбніка яшчэ не было, і не было вербумова наогул яшчэ, і толькі Вікіпедыя дзесьці пачыналася там. Вось, і таму ўсё, што з кніг можна было ўзяць, такіх папяровых, то бралася. Вось, зараз, конечно, трошкі прасцей, але гэта, ну, не так проста, да, вось, і таму можна Насці задаваць пытанні ўжо зараз, і мы будзем па ходу размовы неяк іх адпавядаць. Моё першае пытанне, да, перад нашай тэрміналогіяй, пакуль мы пагрузімся ў яе, я хачу задаць табе, ну, кшталту,
усім, да, хто будзе наведваць гэты маленькі такой закаморак інтэрнэту, да, вось што есть супольнасць, да? Важна сваю дэфініцыю, як гэта, што гэта ёсць, бо я вось, ну, мне цікава сабраць меркаванні, да, і гэта магчыма дасць больш такога аб'ёма гэтай з'яве, разуменне гэтай з'яве. Што для цябе супольнасць? У мяне будуць два адказы, калі дазволіш другі, бо спачатку, ну, паколькі мы размаўляем у кантэксце тваёй кнігі пра супольнасці, ясна, што ўзнікла б гэтае пытанне, і я паспрабавала згадаць, якое ў мяне было вызначэнне супольнасці да таго, як я пачала чытаць, працаваць з тваёй кнігаю, так? То бок такое прыроднае больш, маё інтуіцыйнае вызначэнне супольнасці, і я не заўжды абапіраюся на этымалогію, на паходжанне слова, але супольнасць, яно гучыць вось так па-беларуску, так? Тое, што робіцца супольна, тое, што робіцца разам. І вось для мяне гэта празрысты сэнс, супольнасць, гэта ясна, што можа быць розны аб'ём, колькі людзей не ведаю, але яны супольна штосьці робяць. Вось іх штосьці сабрала. І калі дазволіш, не тое, што дазваляеш, так. В сэнсе, да чаго я прыйшла, або што я знайшла ў тваёй кнізе, вось вызначэнне супольнасці, што было для мяне адкрыццём, ну, але гэта будзе ў пэўным сэнсе спойлер, так? Магу? Да, конечно, давай. Это будет реклама. Добра. Бо твая кніга для мяне шмат у чым была адкрыццём у вельмі розных сферах. Я думаю, што мы таксама гэта паступова закранём так ці іначай у размове. Але што датычыць супольнасці, вось гэта другое маё вызначэнне, на якое паўплываў ты сваёй кнігаю. Супольнасць гэта некалькі асобаў, так, якія хочуць змяніць свет. І вось менавіта я нават дапускаю, што гэта не супер як бы дакладнае тваё вызначэнне, што гэта можа быць адзін з варыянтаў, так, вось гэта змяніць свет, але яно ў мяне вось гэта было такім першым адкрыццём, што я нават вось шмат у чым разумела, што ну, я ж таксама хачу змяніць свет, так, аказваецца, што і калі я гэта раблю з кімсьці, ну, значыць, я таксама або ствараю, бо таксама ёсць з кімсьці у супольнасці. Вось гэта змяніць свет, яно як бы зразумела, так, ну, таму што супольнасць, людзі, калі сабраліся разам, хочуць штосьці зрабіць, яны маюць нейкую мэту, так, але вось гэтая акалічнасць, што хочуць змяніць свет, яно мяне пакарыла. Это вось гэты анекдот, да, который, ну, ці такая притча, которую часто, да, мы, ну, я не ведаю, я ее часто уживаю, потому что она меня зачапила, что падарожнік у старажытнай Грэцыі там сустрэў будаўнікоў, да, якія штосьці будавалі, да, вось, і вось гэта як бы канцэпт рамак, да, у якіх мы мыслім, да, кшталту, будаўнік адпавёў, ну, першы будаўнік адпавёў, да, што кшталту я вожу цеглу там, да, с пункта А пункт які камені там, да, другі адпавёў, што я зарабляю грошы для сям'і, да, гэта ўжо іншы как бы такі скоп, да, вось гэта як бы рамка, да, якой мы сюда, а трэці распавёў, што ён будуе храм, да, вось, і гэта як бы наступная рамка. І насамрэч на базе вось гэтай притчы вельмі шмат я пасля закрануў вось гэту там класіфікацыю, што значыць змяніць свет, да, яго ж можна змяніць как бы унутры сябе, да, там же таксама сусвет у нейкім сэнсе. Ці можна, напрыклад, задаволіць патрэбы, да, як вось там сям'ю, да, ці насамрэч мяняць вось гэты знешні свет, да. Ну, дзякуй. Окей, хорошо. Паехалі далей, да, нашы пытанні. Да, вось, якія ў цябе былі думкі, чаканні перад тым, як пачаць працаваць з тэкстам, да, вось. Што ў цябе было ў галаве, і пасля мне цікава будзе, як гэта мянялася, да, далей. Трохі так закраніць рэтраспектыўна. Вось і прыйшло там пытанне у нас адно, мы пасля наступнае мы адпавядзем на гэта пытанне, вось, ад гледачоў. Окей, перша маё пытанне, пасля гледача. Наступна. Ага, добра.
Дык вось чаканне ад тэксту. Мгм. Рэч у тым, што гэта таксама разглядаецца ў кантэксце майго ўдзелу у рэдакцыі ўзіне ў супольнасці памылкі, так, бо на гэтай глебе і мы з табою пазнаёміліся. І упершыню пра тое, якой тэмай ты займаешся, я пачула ад Святланы Волчак. І гэта ўсё, што да мяне даходзіла, так, вось спачатку ад канкрэтных людзей, якія ведаюць цябе, ведаюць, чым ты займаешся. То бок гэта такое зусім вузкае вось вакно, праз, не ведаю, праз якое да мяне даходзіла інфармацыя, і гэтая інфармацыя мяне і інтрыгавала тым, што, ну, я ніколі нічога пра гэта раней не чула, каб хтосьці гэтым займаўся. Я ўпершыню пачула слова сацыятэхніка або вызначэнне сацыятэхнікі, сацыятэхніца. І я ведаю толькі 2 чалавек, якія так сябе вызначаюць. Не, 3. 3 О, чалавек. трэці. Хтосьці трэці, а хто трэці? Моя знаёмая, по-мойму. А можа, я памыляюсь, но мне падалося, што яна пра сябе так казала. Дык вось, я ведаю, ну вось нядаўна з'явіўся 3 чалавек, дасюль я ведала 2. І увогуле гэтае слова, гэты панятак у маім жыцці з'явіўся адносна нядаўна, пару гадоў таму, так. Гэта ўсё інтрыгавала, але зноў жа я разумею, што мы будзем яшчэ з табой гаварыць пра слоўнікі. Ты даеш, ты займаючыся гэтай тэмай, даеш вызначэнні паняткам, называеш іх, так. Я разумею, што у прынцыпе гэта ўжо знаёмыя з'явы, і я маю дачыненне да гэтых з'яваў, бо супольнасць гэта, ну, гэта што заўгодна, так, гэта розныя групы, і вось таксама мы, мабыць, дойдзем да таго, што можна, аказваецца, быць у супольнасці, ствараць супольнасць і не ўсведамляць гэтага, што вы супольна штосьці робіце, ну, то вы супольнасць, так. То для мяне гэта ўсё было, па-першае, вось гэтая інтрыга, што гэтая тэма, яна як бы таямнічая з аднаго боку, а з другога боку яна настолькі пра ўсіх нас, а мы пра яе нічога не ведаем. І таму для мяне гэта, па-першае, ну, магчымасць першую даведацца ад цябе, вось ад пачынальніка. Можна сказаць, я думаю, я цяпер сур'ёзна кажу гэтай пэўнай дысцыпліны, прынамсі у беларускім кантэксце, так, пра сацыятэхніку у кантэксце Беларусі. Я хочу сардэчкі адправіць, але тут няма. Добра, адчуваю свае вайбы, настрой. А па-другое, безумоўна, я ж таксама хачу змяніць свет праз сваю дзейнасць. Я хацела быць, гэта ўжо трошкі іншае, я хацела таксама судакрануцца вось з тваёй працаю, як рэдактарка і карэктарка у супрацы з табою паспрабаваць зрабіць так, каб гэтая кніга была, ну, вось, даступная для аўдыторыі, я цяпер чыста са свайго гледзяшча, так, каб было, пастарацца, каб было зразумела, каб было лагічна, паспрабаваць зрабіць, каб да максімальнай колькасці аўдыторыі ўсё даступна дайшло, так, каб усе зразумелі. Бо у цябе часта, ты сам пра гэта, па-мойму, казаў, калі памыляюся, выпраўляй, што часам думкі ідуць наперад, і ты, як бы, груба кажучы, ну, не паспяваеш запісаць думку. Думкам зашмат думак, якія вось на паперы часам бывае выкласці, як бы рукі не паспяваюць за думкамі, так. Гэта вось той выпадак, мне здаецца, калі думкам мала месца на паперы. Таму 1 мільён сімвалаў, 1 200 000. Аднак, вось, не гледзячы на гэта, не зважаючы на гэта ўсё, там тысячы, больш як 1 мільён сімваляў. Вось, таму чаканні былі судакрануцца з гэтаю тэмаю, з тваёй працаю, паспрабаваць у супрацы з табою, як з аўтарам,
максімальна зрабіць даступнаю гэтую важную тэму, якую трэба раскрыць вось табе, ты першы, хто раскрывае гэтую тэму па-беларуску, прынамсі, то зрабіць гэта так, як мне вось наколькі я магу гэта паспрабаваць зрабіць добра. І што было ў працэсе, так, вось да чаго мы ўжо цяпер вось твоя трансфармацыя. Вось мы зараз, мы ж пачалі, калі мы пачалі актыўна тэкстам займацца з канца восені, так? Мінулага года. Вось, хутка год. Вось, і што, якая трансфармацыя адбылася? Вось, распавядзі пра сваю трансфармацыю за гэтыя там 10 месяцаў, 9-10, штосьці такое. У кантэксце, мабыць, нашай супрацы або нават прафесійных выклікаў, якія праца паставіла твой твор. Бо, дарэчы, калі будуць слухаць вучні рэдактарскай школы, пра якую будзем далей гаварыць, яны згадаюць, бо я, безумоўна, не раскрываючы звестак, но цяпер ужо ўсё будзе зразумела, я разважала, ставіла пытанні сваім вучням розныя, якія ўзніклі на глебе тваёй працы з тваёй кнігаю. І вучні таксама цяпер зразумець, наколькі важны кантэкст, наколькі увогуле, наколькі ўсё індывідуальна. У нас з табою у кантэксце працы, кнігі нефармальныя стасункі, праўда? У тым сэнсе, што паміж намі, паміж табою як аўтарам, паміж мною як рэдактаркаю і карэктаркаю, няма пасярэдніка. Паміж намі ніхто не стаіць са сваімі правіламі, так, са сваім там статутам. Мы вось маглі з табой дамовіцца як хацелі, як захацелі. Часам было нелёгка, памятаеш, да, гісторыі там з тым пастановай рашэння, да, которая нас заняла нейкі час, да. Я пра тое, што нават і мы ўжо і былі знаёмыя, і мы працавалі з тэкстам, то бок на глебе тэкстаў таксама у нас была супраца, з тваімі тэкстамі я працавала для зіну памылкі, так? Але я пра тое, што не гледзячы ні на што падаецца, што вы як бы разумееце, як кожны... Я разумею, як ты пішаш, ты разумееш, ну, як бы, або маеш магчымасць адчуць на сабе, на сваіх тэкстах, як я працую з тэкстамі і з тваімі тэкстамі, так? Але, гледзячы на гэта, мы ўсё роўна з табою не да канца дамовіліся, так? Кожны, то бок мы паразмаўлялі, але здаецца, што кожны застаўся трошкі пры сваім... Мы падумалі, што мы паразумеліся, так? А ў нейкім кантэксце я зразумела, што была вось пэўная... Ну, не ведаю, ці я зразумела цябе іначай. І... Ты пра Камчатку? Я пра тое, памятаеш, калісьці я напісала, што калі мы пачалі разумець, што я зашмат цябе выпраўляю, што ты пачынаеш... Я магу такія рэчы казаць, так? Да, все кажы, канешне, это будзе суперінсайт. Гэта настолькі... Гэта не тое, каб заінтрыгаваць ці там триггерам накідаць ці чагосьці іншага, абсалютна не. Проста для тых, хто працуе з тэкстам, ну, вось для мяне асабіста, там столькі адкрыццяў, так, ну, вось столькі прафесійных выклікаў было, што я ж таксама хацела, я падумала, мне падалося, што вось з тваёй працаю я магу сябе як бы не стрымліваць. Вось як, ведаеш, я умею як найлепш, мне здаецца, і я буду гэта рабіць. Але я абсалютна не ўлічыла, што, ну, не ўлічыла кантэксту, я не ўлічыла таго, што аўтар, безумоўна, мае таксама права на шмат што, так, і таксама ў кантэксце моўнай рэдакцыі. Таму пытанні, якія ўзнікалі прафесійныя, так, гэта пра ўменне, нават не пра ўменне, а пра абавязковае, каб не ускладняць аднаму як бы працэсы, так, як табе як аўтару, і сабе не ускладняць працэсаў як рэдактаркі. Гэта дамовіцца на пачатку. Абсалютна вось
ведаеш, паміж намі няма пасярэдніка са сваімі правіламі, так, але часам правілы, абгавораныя на пачатку, вельмі спрашчаюць жыццё, так. Гэта далей, то бок нашыя дамоўленасці, яны забяспечваюць у нейкім сэнсе страхуюць ад якіхсьці непаразуменняў далей. Яшчэ, напрыклад, абавязкова, нягледзячы на колькасць сімваляў, папярэдне азнаёміцца з тэкстам да працы да ўласна працы рэдактарскай з тэкстам. Таму што калі б я больш, як кажуць, не па дыяганалі, а больш удумліва гэта зрабіла, мне не давялося саму сябе потым перапраўляць. Але ведаеш, гэта з аднаго боку здаецца, што гэта памылкі, якія я сама зрабіла, так? То бок я, як чалавек, які шмат чаго ўжо рэдагаваў і ў розных умовах, і з рознымі людзьмі, ну, столькі было розных індывідуальных выпадкаў, але я сама зрабіла пэўны шэраг вось такіх памылак, так, здавалася б, ну, якіхсьці вось такіх рэчаў, якія, ну, але зрабіўшы іх, ну, я ўжо далей ведаю, як паводзіцца ў іншых сітуацыях. Я пра тое, што усё індывідуальна, так, але вяртаючыся да твайго пытання пра вось гэту трансфармацыю, мне здаецца, на гэтым этапе, на якім мы ёсць, то бок на завяршальным, мы з табой прайшлі шмат праз што, мы спрачаліся і пра канчаткі, і пра суфіксы, і прыйшлі нарэшце да таго, што чытачу, які возьме ў рукі тваю кнігу, з любым роўнем мовы яму будзе зразумела, і гэта галоўнае. Не пацярпелі мае прынцыпы, не пацярпеў мой прынцып з гэта і маё жаданне змяніць свет, так? Мы з табой, мне здаецца, у нас з табой адбылася супраца, якая там праз вось гэтыя непаразуменні невялікія, так? Я кажу, гэта якісь гучныя словы, хаця ўсё было, ну, мне добра з табой працавалася і працуецца далей, так, але ну, вось гэта такія вельмі працоўныя моманты, нягледзячы на іх, мне здаецца, што супраца выйшла, і галоўнае, дзеля чаго ўвогуле працуюць, так, разам рэдактары і аўтары, гэта каб чытач, вока чытача як бы не зашмат што чаплялася, каб нішто не перашкаджала яму, галоўнае зразумець сэнс тваёй кнігі. Окей. Цікава, я яшчэ ось, ну, я зачапіўся там, ведаеш, за вось гэта разуменне аўтара, да, і пэўны разуменне вось карэктара і рэдактара. Наогул, я хочу зрабіць такі крок трохі да каментароў, да, які даслалі пытанне. Вось, а пасля запытаю яшчэ вось гэта. Вось тут пытанне, вельмі цікава даведацца гісторыю, як Наста прыйшла да беларускай мовы і рэдакцыі тэкстаў. Вось, і пасля, калі яшчэ я запішу гэта пытанне, што такое рэдактар, да, вот стыль рэдактар, і што такое карэктар? Калі ласка, пасля дай вось гэта вызначэнне, таму што у кожнага ў галаве сваё, а калі ці якая розніца паміж гэтымі двума словамі, да, таксама, да, і тады я ўжо са сваёй пазіцыі там назовем аўтара, трохі дадам іншых пытанняў. Вось, першае пытанне, як прыйшла да беларускай мовы і рэдакцыі тэкстаў. Трохі распавядзі пра гэта. Слухачы, гледачы хочуць. Так, да беларускай мовы я прыйшла ужо пасля школы, вельмі дарослаю, мне быў 21 год. Але я хочу сказаць, відаць, пачаць з таго, што вельмі важна, і гэта таксама ў кантэксце таго, якая сёння сітуацыя з беларускай моваю. Беларуская мова, нягледзячы на тое, што я гадавалася у расійскамоўнай сям'і збольшага, то бок я была на вёсцы, але такой спецыфічнай, то бок я мала чула насамрэч жывой беларускай мовы. Вось, лічваючы гэта ўсё, вельмі шмат давала тое, што я вучылася
у беларускай школе, у том сэнсе, што ў мяне да класы 6 усе прадметы былі на беларускай мове, а беларуская мова ніколі не адчувалася як няродная, так, як штосьці дадатковае, вельмі факультатыўнае, то бок я пра важнасць адукацыі, так, нягледзячы на тое, якою моваю гаворыцца ў сям'і, адукацыя можа адыграць вельмі важную ролю. А мой пераход на беларускую мову і уласна праца з рэдакцыяй тэкстаў, яна звязаная з людзьмі. Гэта вось не прачытанне якогасьці твору, не ведаю, і не якаясьці канкрэтная, якаясьці вызначальная падзея, ці там, не ведаю, якісьці факты з гісторыі, а знаёмства з людзьмі. Вось у маім жыцці вось з вялікіх літараў настаўнікі, 2 асобы, якія ў гэтым адыгралі важную ролю. Спадарня Алена Саламевіч, якая яна была у маім жыцці, яна выканала вось фармальную ролю, яна была выкладніцаю беларускай мовы на падрыхтоўчых курсах педагагічнага універсітэту. Я хацела паступаць на журналістыку і падцягвала свае веды перад здаваннем тэставанняў, перад іспытамі. І вось спадарня Алена Саламевіч, яна выкладала беларускую мову, і яна ў межах невялікага курсу рыхтавання нас да тэставання па беларускай мове, ад яе я даведалася столькі, я не пабаюся так сказаць, што я столькі не даведалася за 5 гадоў навучання на філалагічным факультэце. То бок, у фармальным кантэксце, то бок там колькі дысцыплінаў, ведаў, прачытаных падручнікаў, безумоўна, філалагічны факультэт даў вельмі шмат. Але другая асоба. Ты вось сказала, што ёсць адна асоба, ёсць яшчэ хтосьці другі. Так, і зараз я падыду да другой. Але вось я не ведаю, ці я б даведалася без гэтай асобы, што існавала, то бок я хутчэй за ўсё б даведалася, але не даведалася пра рэальны стан, што ёсць 2 правапісы, што ёсць гэта чалавек, які прыносіў на заняткі чытаць нашу ніву, і мы знаёміліся з беларускай моваю тых часоў. Словам, вельмі шмат адкрыццёў і моўных, і мне здаецца, я чалавекам трошкі іншым стала. А другі чалавек гэта мовазнавец Зміцер Саўка. Мовазнавец, ён стыль-рэдактар, практык, але таксама ён і шмат чаго зрабіў у кантэксце навукі. Я цяпер, безумоўна, маю на ўвазе. Ён распрацаваў сістэму адаптацыяў з іншых моваў на беларускую. Найменняў, гэта назвы, прозвішчы, ўсё што заўгодна з іншых моваў на беларускую. І мне Маслаў, выбачай, што цяпер перапыняю, Маслоў і Маслаў, да, вот у нас было гэта трохі, калі вы скажете Маслаў, да, хто есть Маслаў? Маслоў, да, піраміда, мы пра піраміду Маслоў. Працягвай, выбачай, я просто згадаў, думаю, так, ўсё тое, так. І мне пашчасціла быць ягонай вучаніцаю. Ведаеце, гэта як вось пра яго казалі, то бок, добра, я сваімі словамі менавіта тое, што я ведаю, як ён казаў, што ён хоча, практычна ён гэта рабіў, наколькі гэта дазваляла у яго было вельмі шмат энергіі, але і вельмі шмат заняткаў, і ён шмат што рабіў. І ён казаў, што ён хацеў бы сабраць такую, по-моему, гэта не ягонае слова, але сэнс як школу, так, дзе б ён мог вось вучыць рэдагаваць, вучыць працаваць з тэкстамі, так, і асобаў, якія гатовыя вучыцца, а ён ім перадасць свае веды. І я была ягонай вучаніцай, і гэта, па-першае, гэта веды і ўласнай беларускай мовы, гэта і
Менавіта рэдактаркаю я стала дзякуючы яму, бо універсітэт не вучыў мяне рэдагаваць, так, рабіў з мяне я лінгвістка, то бок з адукацыі я, уласна, не рэдактарка, але я навучылася рэдагаваць адразу на практыцы і вось пад кіраўніцтвам Змітрасаўкі. Окей. І так, розніца паміж карэктарам і рэдактарам, класычнае вызначэнне, то бок, зноў жа, могуць быць якіясьці нюансы. Стыль рэдактара. Выбачай, ты кажаш, што стыль, менавіта стыль рэдактара, да? Я вось, калі проста рэдактар, яшчэ ёсць стыль рэдактара. Я таксама, тут хтосьці, хто вельмі дасведчаны, вельмі спрактыкаваны і або мае класычную адукацыю рэдактарскую, могуць таксама мяне паправіць. Але стыль рэдактары, той, хто працуе, гэта як бы са стылямі, так, з рознымі стылямі мовы, той, хто можа працаваць і рыхтаваць тэксты, так, у розных стылях. Карэктар працуе... Карэктар не ўмешвае, мінімальна ўмешваецца ў тэкст. Карэктар выпраўляе яўныя моўныя памылкі. То бок, пасля працы карэктара тэкст не мяняецца, мяняюцца словы, мяняюцца канкрэтныя памылкі, так? Не ведаю, розныя памылкі набору, памылкі артаграфічныя, пунктуацыйныя, то бок умяшанне ў сэнс, умяшанне ў форму мінімальнае, так? Толькі канкрэтныя памылкі, тое, што не можа быць надрукавана, тое, што ёсць памылкаю. Стыль-рэдактары могуць працаваць, гэта таксама залежыць, наколькі могуць працаваць са зместам, залежыць таксама ад дамоўленасцяў з аўтарам, так? Але стыль-рэдактары працуюць з логікаю, яны намагаюцца, калі трэба спрасціць фармулёўкі, зрабіць тэкст даступным, так? Калі ёсць раіцца, то бок падказваць аўтару магчыма, лепшыя якісьці словы, формы, варыянты і умяшацца ў тэкст настолькі, каб зрабіць яго лепшым. Вось. Хорошо, а з якім стылем вось ты працавала падчас працы з маім тэкстам? Як ты думаеш? Што там быў за стыль? Як ён называецца? Ці можа сумець, калі гэта магчыма вызначыць зараз? Бо у меня праблема. Я спрабую как бы самапрамоцыяй займацца, і мне какой же, не ведаю, вот твоя думка, як незалежны такой чалавек, да, ад гэтага. Ты ведаеш, мне вельмі імпануе твая форма, падача, гэта дыялог, ты звяртаешся да чытача, да свайго, так? Гэта не падручнік, гэта не... Я не ведаю, што ты ставіў сабе за мэту, напрыклад, але ў маім разуменні, то бок у пэўным так, як бы глябальна, можна гэта назваць падручнікам, але вось у такіх рамках, якія мы ведаем, так, у гэтых вось жанрах, то вось твая падача, твая форма выкласці свае думкі, твой беспасярэдні зварот да чытача, ведаеш, гэта як... я б сказала, што гэта публіцыстыка, так? Гэта вось як ты можаш вось у цяперашнім сучасным свеце. Так, я так разумею, у тваім выпадку спачатку былі лекцыі, напрыклад, бо сацыятэхнікаю ты займаешся
ці добра я разумею, што спачатку ты маеш на ўвазе, адкуль да, спачатку гэта быў набор гэтых лекцый, а на базе іх ужо ствараўся, абрастаў тэкстам, ну, часам некаторыя тэксты настолькі перапрацаваліся, што лекцыі там займаюць вельмі невялікі адсотак, да, умоўна кажучы, там, можа быць, ведаеш, там 5% тэмы, да, вось такое. Магу, ну да, але пачатак быў менавіта з таго боку. Так, то гэта я да таго, што гэта вось як запісаць ну, маналог чыйсьці на якуюсьці тэму. Ты спрабуеш, ты не спрабуеш, ты даступна расказваеш, выкладаеш свае думкі, ты даеш вызначэнні, ты карыстаешся, ты ствараеш сваю тэрміналогію і свой слоўнік, ты ўводзіш гэта ўсё, але ты даеш прастору і для творчасці, ты сам разумееш, сам даеш як бы наводкі, пра што яшчэ трэба падумаць, над як бы на якія пытанні ў сваёй тэме ты яшчэ ці не тое, што не маеш вызначэння, а што гэтае вызначэнне можа мяняцца, можа трансфармавацца, што гэта ўсё як такое ты выкладаеш сваю думку, ты выкладаеш свае веды, дзелішся імі і запрашаеш да дыялогу. Мне здаецца, што гэта падобна да публіцыстыкі. Але вось такі, не ведаю, як тут сказаць, гэта не падручнік, гэта не сухою моваю выкладзеная тэорыя. Як бы мне здаецца, што важна, можа быць, каб гэта прагучала таксама. Окей, добра. Я паспрабую, ведаеш, мне таксама вось гэта дапамога ў плане рэпрэзентацыі, да, вось дыялог шмат прагучала, з табой пасля маналог прагучаў, да, дыялог і маналог адначасова, і вось пасля, і вось публіцыстыка некалькі разоў, і запрашэнне, пасля запрашэння да дыялогу, там маналог запрашаючы да дыялогу, пасля там, дарэчы, раскрыю колькасць сторонак, да, магчыма, трохі сціснецца, іх там 670, да, наколькі я памятаю, і вось. Да, 670. З таго, што, ну, з тваіх падлікаў, окей. Хорошо. Тады тут ужо ўзнікла яшчэ некалькі пытанняў, мы абавязкова на іх адкажам, і пра штучны інтэлект, і пра інструменты, вось рэдакцыі будуць пытанні ад гледачоў. Але я хачу яшчэ трохі вось пра гэты зараз прыйсці да стварэння тэрмінаў, слоўнікаў. Вось можаш распавесці вось гэты ўзаемадзеянне рэдактара, карэктара, да, вось з тымі аўтарамі, якія працуюць над нейкімі тэрміналогіямі, да, магчыма, гэта ўжо тэрміналогія, якая проста не раскрыта ў беларускай навуцы, таму што такое можа быць, правильно? Вось, ну, гэта я трохі так закідваю ў бок тваіх тэкстаў, з якімі ты працуеш у памылцы, да, і вось іншы выпадак, это вось наш, да, дзе мы працуем таксама з тэрміналогіяй, як ты сказаў, што я як аўтар абазначаю нейкія тэрміны, іх межы, да, і вось, і ты сустракаешся з нейкім такім, можна сказаць, дыялогам са мной, да, як усталіць гэта ўсё. Вось распавядзі сваі, ну, вось такія вайбы, досвед, адчуванні працы з тэрміналогіяй такой і вельмі-вельмі персанальнай, да, лакальнай, назовем так, пра которую яшчэ ніхто не ведае, да, ці ведае толькі вось хто прачытаў, вось як мінімум 2 чалавекі ўжо, да, ты, я. Вось, ці тэрміналогія, якая ў свеце ўжо існуе, але яна не прыйшла ў беларускую, там, не ведаю, нейкі, да, ці папулярную навуку, да, якой можа карыстацца не толькі там вузкі навуковец, але вось і проста каму цікава, да, тэма. Вось, распавядзі свае вось гэтыя падарожжы у тэкстах і працы з нейкімі новымі словамі, з новымі адкрыццямі і вось гэтай тваёй канкрэтна даменам. Магчыма, усё падасца вельмі празаічным і не такім, магчыма, захапляльным, як здаецца, на першы погляд. Я думаю, што тут могуць быць некалькі падыходаў, так. Калі навуковыя тэрміны якіясьці, што б гэта ні было, калі гэта штосьці вядомае, калі гэта штосьці, што, то бок, калі гэта не нейкая новая з'ява, толькі вось яна можа называцца па-беларуску
по-рознаму, так. Я працую як бы у межах такога рэдакцыйнага стандарту звычайна, дзе аддаецца перавага уласнай беларускай тэрміналогіі, дзе аддаецца перавага калі ёсць беларускі тэрмін, так, то ён будзе на першым месцы. Але ў любым выпадку, калі гэта гаворка пра публіцыстыку, калі гаворка пра шырокую аўдыторыю, гэта што б гэта ні было, так, то, безумоўна, важна, каб цябе разумелі. І таму, уводзячы новы тэрмін, калі ён новы, у сэнсе не новы тэрмін, уводзячы малавядомае, малаўжыванае слова беларускае, так, якое абазначае, у прынцыпе, вядомую з'яву, ёсць вельмі просты падыход, там, пры першым ужыванні можна назваць гэта яшчэ іншымі словамі, даць іншыя варыянты, каб аўдыторыя разумела, але таксама і прыняла штосьці новае для сябе, каб не ўзнікла гэтага пустога месца, там, чорнай дзіркі, што мы гаворым пра штосьці, называючы гэта словам, якога не разумее аўдыторыя. І ў гэтым пляне памылка, выдатная апрацоўка менавіта для ўвядзення розных варыянтаў, для як бы намацвання, а які варыянт аўдыторыя ўспрымае, ці гатовая яна ўспрымаць якіясьці незвычайныя для сябе варыянты для ўжо нават вядомых з'яваў. Калі гэта невядомая з'ява, то тут таксама я як рэдактарка магу ацаніць, наколькі для новай з'явы аўтар тэксту, так, у якім ёсць гэтая з'ява, ёсць гэты тэрмін, наколькі гэтае слова, скажам так, адпавядае беларускаму словаўтварэнню, калі ён, напрыклад, прыдумаў гэтае слова. Хаця такое здараецца рэдка, так. Звычайна, калі ёсць нейкая з'ява, якую трэба назваць па-беларуску, новая з'ява, яна прыходзіць, гэты тэрмін прыходзіць да нас з іншай мовы. І гэта таксама запазычанне, і у гэтым сэнсе беларуская сітуацыя, моўная сітуацыя, вось беларускі падыход нічым як бы не адрозніваецца ад усіх іншых моваў, так. Можа слова або прыходзіць жыўцом з іншай мовы, і мы яго адаптуем, і тут ёсць нюансы у беларускай мове, не ўсё проста, так, заўжды ёсць якісь, можна адаптаваць іх так, а можна адаптаваць гэтак, а чаму так ці гэтак. Але або гэтае слова прыходзіць жыўцом, або мы яго адаптуем да сваёй мовы ў тым сэнсе, што мы перакладаем, можа быць, гэтую з'яву, так, тады ўзнікае пытанне, як гэта зрабіць лепш. Але я асабіста, і я не ўпэўненая, што гэта праца, напрыклад, рэдактараў самастойна перакладаць якіясьці тэрміны, так. Я не ўпэўненая, гэта вось павінна быць, кааперацыя, словам, прынамсі, у маёй практыцы я, безумоўна, гатовая дапамагчы, як чалавек, які ведае беларускую мову, так, гатовая дапамагчы адаптаваць, або шукаць гэта, да, штосьці. Або вось прапанаваны пераклад тэрміну, падказаць, ці ён перакладзены добра па-беларуску, так, падказаць магчымыя варыянты, ці там, калі гэта цалкам якосьці новае слова, то ці яно адпавядае словаўтварэнню беларускай мовы такім чынам. Вось. Ці адказала я на пытанне? Да, што я зразумеў, да? Я зразумеў, што ёсць, як бы, можа быць, таксама ты падправ, як бы, што я ўспрыняў, да? Што, значыць, у нас у словы звычайна мы карыстаемся такімі ж механізмамі, як іншыя мовы, да? Вось адаптацыі
тэрмінаў, большасць тэрмінаў прыходзяць звонку, і яны просто запазычаныя, там, не ведаю, лацінізмы, англіцызмы ці яшчэ штосьці, да, што там найбольш дынамічна ў навуцы. Па магчымасці, калі ёсць штось, вось, дарэчы, гэта таксама такое цікава, як бы, калі ёсць штосьці беларускае, там, не ведаеш, ты прымаеш гэта найперш, да, вось, як бы, тут, ну, найперш, і, як бы, спрабуеш гэта пры жыцці, калі няма, значыць, адаптоўваем і прымаем нейкія правілы, якія пакуль, вось, гэта у тым дэталях твоей працы, да, мы не ведаем, па якіх правілах гэта ты прымаеш, магчыма, какой-то логіку папярэднікаў, да, лінгвістаў, ці не ведаю, як гэта назваць, папярэднікаў, да, лінгвістаў-папярэднікаў. І такім чынам мова прыходзіць, вось, і таксама твая пазіцыя гэта прыняць вось гэту альтэрнатыўную тэрміналогію на пачатку, да, што у нас ёсць некалькі назваў для адной з'явы, правільна, што гэта нармальна, да, вось я так разумеў, окей, хорошо, таму што я таксама, калі я пачаў пісаць вось пра супольнасці, супольнасць без вызначэння, яна вельмі часта губляе сэнс, да, таму што вельмі шмат, все кажуць, супольнасць такая, сякая, там, і перастаеш разумець, што гэта такое, как бы, какой-то вайб, што ты адчуваеш, но не можаш сказаць, што, да, і таму я вось у кнізе, ну, вот этот слоўнік стварыў, да, пра які ты ўжо ўзгадвала, да, там, не ведаю, 40 ці колькі там тэрмінаў, да, вось, і атрымліваецца, супольнасці таксама даў шмат сінанімічных з'яваў, там, нефармальная група, калектыў, да, вось такія штукі, суполка, нават гэта таксама супольнасць, да, каб людзі сябе трошки раскачалі, да, ў гэтай гісторыі. Вось я не ведаю, у меня была такая задума, да, што даць просто перамяніць на там мільёне сімвалах 100 тысяч со словом «с», да, будзе даволі складана. І таму, да, вось гэта ўсё, яно выходзіць у рамкі, да, таго, што, ну, якое вызначэнне дадзена, да, бо мне, вось, напрыклад, як такому, ведаеш, конечно, я беру нейкія вызначэнні ўжо гатовыя, я стаю на плечах гігантаў, назовем так, але калі ты спрабуеш зразумець, штосьці вельмі агульна называецца, але ніхто не дае табе, як бы, вызначэнне, которое бы задаволіла, да, вось цябе, ты пачынаеш шукаць іх, да, я дам такое вызначэнне, такое, і ты, магчыма, у кнізе таксама заўважыла, што вызначэнне супольнасці таксама эвалюцыянировала, да, там какой-то 26 ці 27 тэме, да, яно таксама эвалюцыянировала, і гэта вот пасля гэтых, ведаеш, 500 сторон. Вось тэксту. Ну ладно, окей, зараз ёсць пытанні, трохі адпавядзем на пытанні, бо ўжо аж 3 пытанні з'явілася, якіх тэхнічных інструментаў найбольш бракуе рэдактарам на сённяшні дзень. Вось. Агарні гэта, калі ласка, са сваёй пазіцыі, вось, задаў Іван Бахцін, да, пад імём сваім чалавек. Вось, можа, ведаеш, ну, адпавядзі, вось пытанне, якіх інструментаў не хапае ў гэтую эпоху діджитал сяго? Так, вітаю, Іване. Мы знаёмыя, нават супрацоўнічаем і супрацоўнічалі. Я навучаная працаваць у такіх спартанскіх умовах, што мне здаецца, цвер таго, што ёсць, у прынцыпе, з гэтым усім працаваць можна, а аказваецца, нядаўна прачытала, калега падказала такое міні-даследаванне пра даступныя інструменты для рэдактара, якія я і не ведала пра іх, я не ведала пра такія магчымасці, якія сапраўды спрашчаюць жыццё, даступныя для працы з беларускімі тэкстамі, так, каб было зразумела ўсё ў кантэксце тэкстаў па-беларуску, я кажу. Цяпер мне здаецца, што у нашым выпадку, калі я, напрыклад, працую з абодвума правапісамі, і у прынцыпе ёсць інструменты, якія працуюць з абодвума правапісамі, ёсць спелчекеры, якія працуюць з абодвума правапісамі. Безумоўна, найперш гэтай канкурэнцыі няма. Я маю на ўвазе добрапіс, у яго пакуль няпросты лёс, але платформа пакуль працуе ў тэставым рэжыме, але стварыў гэты інструмент Зміцер Саўка. Гэта інструмент, які працуе з абодвума правапісамі, там ёсць вялікая база
ўжо асвоеных іншамоўных найменняў на беларускую мову згодна з прынцыпамі, згодна з інструкцыямі спадара Саўкі. Гэта унікальна, і такога няма больш. І ёсць так званыя транскрыбатары, які дапамагае канвертаваць тэкст. Ёсць інструмент, які дапамагае лацінізаваць тэкст, то бок са сваімі там... Чаго няма, бачыш, аўтар пытання хоча. Усё ёсць, нічога не трэба, да? Я пералічваю, што для працы рэдактара вось такой, ну, то бок, так, рэдактар, карэктар, як бы, ён жа ж павінен пабачыць памылкі і без гэтых інструментаў, так? Але, ну, вока замыльваецца чалавека і так далей, інструменты ўсё роўна вельмі моцна дапамагаюць. Я цяпер не магу... Кожны з гэтых інструментаў можна ўдасканальваць і там дадаваць якісь функцыі, але асноўна, я шчыра, я не магу загадаць, ці штосьці яшчэ ёсць, што б аўтаматычна... Ну, бо яшчэ чалавек не можа прыдумаць, я там трошкі бачу наступнае пытанне, так, пра штучны інтэлект. Чалавек не можа... Адпавядзі на першае, а пасля далей, да, окей. Бо я яшчэ хачу паднялачку. Чалавек не прыдумаў інструментаў то бок правяральнікаў, якія там працуюць агулам з тэкстам, якія ведаюць, якія ўлічваюць кантэкст і так далей, але, ну, як бы з гэтым цяпер даюць рады рэдактары, так, жывыя людзі. Таму вельмі добрае пытанне. Я думаю, што, ну, гэта вось... Пра гэта трэба разважаць, і, ну, я спытаю таксама вучняў школкі рэдактарскай, чаго ім не стае. Асабліва, магчыма, калі хтосьці пачынае толькі працу, так? Або калі у чалавека ёсць досвед рэдагавання на іншых мовах, чаго не стае, калі працуеш з беларускімі тэкстамі. Я вось кажу, я вось загартаваная, што калі не было нічога, ну, калі слоўнікі не былі даступныя, вось, і ў такіх зніц штосьці ёсць, да? Глядзі, яшчэ раз я хочу трохі вось гэты спелчекер, гэта правяральнік па-беларуску, так называецца? Што гэта, скажы, можа, не ўсе чытачы ведаюць, я разумею, што большасць ведае, хутчэй за ўсё, але лепш такія штукі даваць, бо я, можа быць, такі 3 гады назад гэта слово пачаў так нармальна ўжываць. Так, праграмы, якія правяраюць правапіс. Это калі вы клікаеш на слово падкрэслена, і там даецца сабе некалькі варыянтаў, як правільна, да? Так. Ёсць, безумоўна, спецыфіка, ёсць з афіцыйным правапісам некалькі такіх спелчекераў, такіх праграмаў працуюць, з тэкстам, правапісам класычным працуе толькі добрапіс, наколькі ведаю, а хутчэй за ўсё не памыляюся. Вось. У іх ёсць свая спецыфіка, свае адрозненні, бо, ну, канчаткова, хто як там распрацаваў, хто як бы развіў гэтую працу. Можа быць, мовна кажучы, спелчекер можа быць асобнае такое веб-прыкладанне, як сайт, да, і спелчекер можа быць таксама нейкі кантэкстнае меню, якое, як бы, прапануе нейкія выйсце з памылак, да, которые мы, калі мы набіраем, правильно? Гэта так, каб вызначэнне. Ну, так. Окей. Я включу святло, а то уже тут пачынае цемнець патроху. Окей, хорошо. Тады пойдзем далей. Мы яшчэ вернемся да пытанняў Дмітрыя К. Пра штучны інтэлект і вось гэты large language модель, да, вось гэтыя абрэвіатуры, я пайшоў, дарэчы, у Google і запытаў LLM, што такое. Ну, гэта не складана, але не заўсёды у кантэксце гэтых усіх скаротаў, да, існуеш. Вось пытанне наступнае, да, вось неспадзяванкі. Можа быць, узгадай які-небудзь неспадзяванкі ў вычыткі тэксту, да, з якім ты працавала вось гэты час. І, ну, як яны былі вырашаны вось у тваёй галаве ці ў нашай камунікацыі, вось
такое нейкія можа прыклады можаш спойліць спакойна. Добра, у кантэксце кнігі я хачу бо і часу так я б хацела вось няхай будзе гэта на прыкладзе найбольш гарачым так у нашым абмеркаванні пастановы, але чакай, але ці будзе гэта неспадзяванка. Рашэнне пастановы — это фундаментальны батл, да, ось рашэнне пастановы, может какие-то яшчэ, да. Да словы мы абмяркуем, што былі слова рашэнне, слова пастанова і штосьці як бы вось для мяне было вельмі неспадзявана, таму што у мяне цэлая тэма называлась як прымаюцца рашэнні ў супольнасці, да, а тут узнікла слово пастановы, да. Ось, і я быў як здзіўлёны, цікава, типа чаму я павінен пастанаўляць як савет міністраў, да, ось у супольнасці прымаецца рашэнне, так, не? Так, і калі дазволіш, я вось гэта перавяду ў кантэкст таго, як мы успрымаем, наколькі мы тут шмат чаго. Тут і ведаеш, калі ў супрацы паміж намі гэта нават не тое, што гэта наколькі ты, напрыклад, давяраеш мне, што я уношу такія змены ў твой тэкст. Тут яшчэ ўсплывае, бо ў тэксце будзе рашэнне. У тэксце застаюцца рашэнні, не пастановы, так, не гледзячы на тое, што на маю думку, як бы у маім не настолькі ідэальным свеце, то бок гэта не зусім так, што я не ведаю, вось вырашыла ў тваім тэксце здзейсніць сваю мару і памяняць рашэнне на пастановы. Вось бачыш, нашае ўспрыманне наколькі рознае, і для сябе было неспадзявана тое, што для мяне абсалютна натуральным зрабілася. Тое, што для мяне за час працы, практыкі, вось усяго кантэксту нашыя светы, як твой свет і мой свет, яны стыкнуліся, у якім адно слова было абсалютна неспадзяваным, у неспадзяваным кантэксце, а ў маім свеце гэтае слова, яно проста зрабілася адным, так, яно як бы не падзялялася ў кантэкстах, не называлася ў розных кантэкстах іншымі словамі, так, яно як бы проста стала адным словам. Вось. Наконт варыянт яшчэ такіх словаў. Вось у мяне амнезія. Окей, нічога. Калі не згадаеш, можаш прям спыніцца, да? І тут вось ёсць пытанні пра прыклады тэрмінаў навуковых і іх адаптацыі. А можа тут ці можа Наста прывесці прыклады тэрмінаў навуковых і іх адаптацыі? Гэта хутчэй за ўсё к таму адповеду, што ты рабіла. Можа так узгадай нейкі, каб гэта было больш відавочна, да? Так, как бы не так абстрактна. Вось 1-2 дастаткова, і пасля яшчэ адно пытанне будзе. Няхай гэта будзе, адаптацыя, гэта будзе такая, там, можна палічыць адзін прыклад за 2. Добра, калі я згадаю другі, ўсё роўна будзе другі. Калі гэта такая адаптацыя ў квадраце, калі гэта ёсць і адаптацыя агульнага слова, і адаптацыя як бы прозвішча, так, прозвішча, якое стала часткаю тэрміна, няхай гэта будзе знакаміты базон Гіггса, так, добра? Гэтае слова... Шмат кантэкстаў, вось гэта першая прэмія беларуская навуковая, якую ты каардынаваў. Базон Гіггса, так, то бок прэмія называецца бізон Гіггса, гэта гульня словаў, якая паходзіць ад тэрміна навуковага, то бок базон, дарэчы, гэта таксама адаптацыя, базон слова, якое яно не пераклалася, так, у такім выглядзе, я не ведаю, цяпер не памятаю паходжання гэтага слова, так, але, гэта чыста адаптацыя ў нашу мову, базон, і Гіггс, гэта прозвішча навукоўца,
то бок базон каго Гіггса. І Гіггс, якое пішацца Г і Г выбухное С, так, Г з хвосцікам. Я хацела сёння цішотку надзеяць, але слова не надзела з бізоном Гіггсам, а было б проста наглядна усім відаць. Гэта таксама чыстая вось гэта наглядны прыклад таго, як у беларускую мову можна адаптаваць слова, імя, прозвішча, што заўгодна з іншай любой мовы на беларускую без пасярэдніцтва іншых моваў, без аглядкі на тое, як гэта ў іншых мовах адаптавана сродкамі беларускай мовы. І тут мы маем шмат кантэкстаў, шмат галінак ад гэтага адыходзіць, так, што ў беларускай мове маем гук і г, і маем гук г, які не перадаецца на пісьме звычайна ні ў адным, ні ў другім правапісе, у звычайных словах, у агульнай лексіцы, так, у такіх словах, як ганак, напрыклад, мы вымаўляем ганак, але пішам абодвума правапісамі звычайна, ну, то бок, у афіцыйным дакладна, у Трашкевіцы звычайна пішам праз звычайнае г, так, але такі гук у нас ёсць. І можна прыняць падыход, распрацаваны таксама, і распрацаваны, і прасоўваны з Дмітром Саўкам, калі гэты гук г можна перадаваць на пісьме у прозвішчах, напрыклад, то бок у словах, у назоўніках уласных, калі гэта якаясьці, калі гэта, напрыклад, прозвішча, як гэта прозвішча Гіггс, так? Вось, гэта чыстая адаптацыя. Ага, цікава, видиш, ад навукоўца з прозвішчам Бозе, ён адкрыў часціцы, якія перадаюць узаемадзеянне, называюцца базоны, так? Так. Даціснули, мяне даціснули. Хорошо. Бозе, базон і ў беларускай мове. Кніжка насамрэч все лягчэй, там няма базону Гіггса, там няма гэтай стандартнай мадэлі, ці як яна там, да, ці называецца. Окей, хорошо, давай зараз трохі пытання, у нас ёсць яшчэ 10 хвілін, я бы хацеў іх максімальна трохі сваіх яшчэ пытанняў, бо там са спіса не ўсё, да, прайшлі. Які рады даш тым, хто піша па-беларуску навукоўна-папулярныя тэксты? Это такое апошняе з пытанняў, звязаных з лінгвістычных, пасля я хачу пра твою школу, да, менавіта як трохі твой калектыў, да, які вось утвараецца, як разумею, ему ўжо каля году, да, вось, каб ты пасля распавяла. Ну, спачатку пра вось рады, якія, напрыклад, такі, можа быць, некалькі практычных рад пісьменнікам, да, якія вось як пытанне гучыць, якія пішуць навуковыя ці навукова-папулярныя тэксты, да? Якія пішуць навуковыя ці навукова-папулярныя тэксты, зноў жа, не проста так, ты выбраў на тэму вось гэта слова спалучэнне беларуская тэрміналогія, яна інтрыгуе, вось гэта, так, беларуская тэрміналогія, яна ёсць, я не ведаю, ці існуе навука па-беларуску і так далей. Для мяне асабіста, натуральна, гэта не актуальнае пытанне, так, але, ну, тое, што ёсць такі запыт, то, што гэта інтрыгуе, то, што ўзнікаюць пытанні, напрыклад, у кантэксце памылкі, а ці ствараецца выслоўнік памылкі, мяне гэта трошкі, ну, здзіўляе ў тым сэнсе, што гэта не ёсць праблемаю, так? Гэта ўвогуле не праблема. Тэрміналогія па-беларуску і ёсць, і беларуская мова, вось, як мы ўжо казалі, яна, як любая іншая мова, мае, ну, усе магчымасці працаваць з новымі тэрмінамі, ствараць новыя тэрміны таксама можа, гэта іншы механізм, так, але, ну, было б жаданне, так. Слоўніку дастаткова? Я так трохі слоўніку дастаткова? Беларус, ну, вось менавіта ў такіх дысцыплінах можна знайсці зараз слоўнікі, которые нам дапамогуць, ну, аўтарам, которые пішуць навуковыя тэксты па-беларуску, ці папулярныя, навукова-папулярныя, взяць, ці ўсё ж такі які іншы там рэцэпт, вось у гэтым сэнсе? Так, ёсць такая, ну, натуральна, пэўная асаблівасць. Па-першае, у беларускім кантэксце, па-першае, гэта, напрыклад, якому, калі ёсць слоўнікі на фундаментальныя навукі ёсць.
Тут нават не Он праблема, спецыфіка ў тым, напрыклад, бо ёсць розныя традыцыі, як таксама каляжанка моя сказала калісьці геніяльна, што беларусы ўсяго маюць па 2, так? У гэтым кантэксце ёсць праблема выбару, чаму аддаць перавагу, як гэты выбар зрабіць, на карысць чаго. І калі мы кажам пра навуковыя тэксты, ясна, што там там таксама могуць быць нюансы наконт фармату, што гэта навуковы тэкст, часопіс, навуковы тэкст, гэта якаясьці манаграфія ці штосьці, дзе ёсць свае жанры і ёсць свае правілы для гэтага жанру. А калі ў навукова-папулярным часопісе, я б раіла не стрымліваць сябе, асабліва калі гэта увогуле, калі гэта гаворка пра памылку, так, то там у вас шырэй, не толькі памылка, але шырэй, да? Магчыма, з'явіцца ўсё ж па 2 павінна быць. Нічога не павінна стрымліваць. І не ў памылцы вас таксама не павінна, я думаю, не павінна стрымліваць штосьці, што, я не ведаю, у якімсьці падручніку пад там, як кажуць, пад грыфам якімсьці так сур'ёзным, так напісана, а вы думаеце, вы параіліся з мовазнаўцам, у нас ёсць з кім параіцца, так? Там раяць ужыць іншы тэрмін, і калі там ёсць аргументацыя за іншы тэрмін, не стрымліваюць сябе, не ведаю, даць прастору, даць увогуле дапусціць, што гэтыя тэрміны па-першае, могуць канкураваць, як мінімум, так? Дапусціце, дайце гэтаму іншаму тэрміну, можа быць, не самаму папулярнаму, але калі вы лічыце з рознага, я цяпер, безумоўна, са свайго гледзішча моўнага, так? Што хтосьці можа там лічыць гэты тэрмін, напрыклад, з гледзішча мовы, і яго мовазнаўцы раяць гэты тэрмін падтрымаць. Даць магчымасць, магчымасць выбраць і самому сабе, і каб гэтыя словы канкуравалі, каб канкуравалі вось гэтыя падыходы. Разумею, ты за такую натуральную селекцыю, да, тэрміна максімальных, да, каб і тым ліку паўдзельнічала супольнасць тых, вось хто аб'яднаны нейкім даменам, да, навуковым. Так, то бок і даць магчымасць чамусьці з розных прычынаў незаўважнаму, непапулярнаму, вось праявіць сябе, так? Такая пазітыўная дыскрымінацыя тэрміналогіі, каб не было дамінант такога пазітывізма, да, хто-то сказаў, усе павінны падпаркацца, калі штосьці жывое такое вылазіць, да, спрабуе вось гэта як бы памысліць, ты плюсуеш. Няхай гэта будзе так. Это як я разумею, да, трохі так. Добра, так. Зараз я хачу пераключыцца на вось гэты калектыў, які ствараецца, да, гэта таксама штосьці нефармальнае, вось гэта школа рэдактарская. Акрэслі, што гэта такое, вось што гэта за калектыў такі, да, бо гэта выглядае нештым такім вельмі цікавым, да, але трохі закрытым, небачным, да. Раскрой. Таксама ўжо прачытаўшы тваю кнігу другі раз, я ўжо шмат разумею. Тое, што мы робім інтуіцыйна, шмат хто з нас, я ўпэўнена, што шмат хто з нас такім ці іншым чынам звязана з супольнасцю і шмат што робіць інтуіцыйна, у сваёй кнізе ты гэта прамаўляеш, і такім чынам ты таму, што ўжо ёсць, таксама адыходжу, але мне здаецца важным, ты таму, што ўжо ёсць, існуе, і тое, што ты пабачыў, ты гэта аформіў словамі. І шмат хто, прачытаўшы кнігу, я думаю, што шмат што зразумее. Дык вось гэтая школа, яна ўзнікла інтуіцыйна проста з чыстага жадання дзяліцца ведамі. Бо я адчула, што я не рэдактар, зусім не тое, што настаўнік, так. Я вось, калі на сваёй старонцы я спрабавала спачатку нібыта вучыць беларускай мове, але вельмі хутка стала зразумела, што гэта не тое, гэта не маё. Калі я магу кагосьці навучыць, па-першае, калі я магу кагосьці навучыць, то я магу навучыць на тэкстах. Тое, што я умею рабіць найлепш. Вось аб'ектыўна, так. Я найлепш працую з тэкстамі, а не вучу
гэта розныя сферы. І паколькі часу не так шмат, то бок гэта я разумела, што я магу элементарна вучыць на тэкстах памылкі, таму што моўная вельмі гучнае слова, але вось калі так акрэсліць, то моўная палітыка ЗІНу такая, што яна што мы працуем, тэксты у ЗІНе выходзяць таксама, ну вось усімі магчымымі варыянтамі, так? Што на прыкладзе Лацініца таксама была, да? Лацінка была. Так, беларускай лацінкой таксама, у тым сэнсе, што калі ёсць людзі ахвочыя засвоіць пэўныя стандарты працы з рознымі правапісамі, напрыклад, так, але тут можна таксама выбраць, хтосьці хоча засвоіць 2, хтосьці 1, гэта можа быць па-рознаму. Яны могуць вучыцца на тэкстах памылкі, таму што ну, гэта зашчаджае маю энергію на не стварэнні чагосьці цалкам чагосьці там іншага, так? Але такім жа самым чынам я таксама зразумела, прачытаўшы тваю кнігу, што, па-першае, я перадаю веды. Той, хто адвучыўся ў школе рэдактарскай, не значыць, што там далёка не кожны хоча быць рэдактарам у памылцы. У апошніх нумарах, тым, што выйшаў, і ну, той, што рыхтуецца, так, тэксты рыхтуюць мае вучні, некаторыя тэксты рыхтуюцца вучнямі. Гэта спроба сябе, гэта спроба прыкласці свае веды. А для мяне гэта перадача ведаў, і вось гэта таксама ў маім разуменні змянення свету. Я калі раней... Так. Я хацеў запытаць, а як гэта звязана? І ты звязала. Yes! Так. Калі раней мой вось той іншы папярэдні шлях, калі я нібыта хацела навучыць, то я як бы хацела чытача падрыхтаваць да таго, вось што ён пабачыць, можа быць, незвычайнага ў беларускіх тэкстах, так? Вось штосьці тое, што яго здзівіць, а нас так у школе не вучылі, у нашай вёсцы так не казалі, так? Я як бы яго спрабавала падрыхтаваць. Але потым я зразумела, што ў маім выпадку, вось, ну, проста з маімі ведамі, з маім досведам, я магу пайсці іншым шляхам і змяняць свет так, што я падрыхтую, можа быць, некалькі асобаў, або, кажучы тваёй тэрміналогіяй, але не зусім, ну, ты зразумееш, і я спадзяюся, аўдыторыя таксама, як бы новае пакаленне, так? Так ёсць. Што яны будуць ведаць, што яны будуць, то бок, чытачы гэта так, але павінны быць яшчэ людзі, якія будуць праводзіць далей, працягваць гэтыя як бы падыходы паслядоўніцай. То бок, я сама засвоіла гэтыя падыходы, так, перадала іх іншым, ну, каб яны далей увасабляліся, бо я веру, што гэтыя падыходы ёсць будучыняю беларускай мовы. Супер. Okay. Я, ведаеш, ужо ў нас час падышоў, але я хачу вось на гэтай вельмі пазітыўнай, энергічнай такой ноце, да, якую зараз, і вось гэта связванне, да, вось дзейнасці з нейкай думкай, ідэяй, ідэалам, да, які ў тваёй галаве круціцца. Гэта вось, мне падаецца, гэта та веда, якую важна, якой трэба вучыць, да, яна сама не прыходзіць, гэта веда, да, з тым, што мы робім, і для чаго мы робім, да? Гэта падаецца зараз ужо там у сваім узросце, са сваім досведам, я пра сябе, конечно, я думаю, так, ну вот зараз я разумею, але большасць людзей, з которымі размаўляеш, так не робіць, да, не связваюць гэта. Да, вядома, нейкія асацыяцыі, там, каяжы не ёсць, але вось што пачуў зараз у тваім адповедзі, ну, мяне вельмі так, вот, такі хорошы, моцны, энергетычны, ведаеш, ось, і я вельмі, ну, рады, дзякую табе за адповеды. Я ведаю, што яшчэ ёсць пытанні вось і ад слухачоў, гледачоў. Гэтыя пытанні я перадам на Насці, я іх скапіраваў, таму што они там знікаюць, калі стрым заканчваецца. А я нічога не прапала. Да, вось, і калі там некаторыя падпісваюцца сваімі прозвішчамі, магчыма, вы дзе-небудзь перасячэцеся ў нейкіх умовах, і Наста
павядзе на гэтыя пытанні вельмі падрыхтавана ўжо, вось, у яе застануцца. А я нагадваю, што гэта, ну, стрым практычная сацыятэхніка, мы размаўляем пра супольнасці і трошкі далей вось часам. Мэта гэтага стрыму — гэта папулярызацыя веды пра супольнасці, дапамога тым, хто будуе супольнасці. Таму я заклікаю, пішыце свае пытанні, з кім бы вы хацелі, каб, ці якую тэму вы хацелі, каб мы разглядзелі наступны раз. Ёсць пэўныя думкі. Нагадаю яшчэ, зараз включу баннер гэты, там апошняя хвіліна, што так, это не тот баннер, а вось ён, да, што я краудфанджу на сваю кніжку, калі ласка, прадзамаўляйце, данатьце. Гэта вельмі штурхае мяне рабіць, у тым ліку гэта такія стрымы. Пакуль я раблю паўзу, але магчыма, што-небудзь будзе ў будучым. Шмат залежыць ад зваротнай сувязі. У тым ліку пішыце гасцінне, хто ведае наўпрост. Гэта вельмі таксама натхняе гасцей. Вось я ведаю па 2 папярэднім гасцям. У мяне, у маёй, не ведаю, у нашым сусвеце вось гэтай практычнай сацыятэхнікі ўжо размаўлялі мы з Андрэем Езеріным. Першая быў размова пра што? Пра стратэгічнай камунікацыі, якія карыстаюцца супольнасці. І другі быў гэта Святлана Волчак пра гісторыю супольнасці памылка. Таксама можете іх пераглядаць. Вось і сёння, да, з Настай Кахан цудоўная размова, энергетычная. Усім, ну, добрага вечара і супольнасці. Будуйце супольнасці. Все, пакуль завяршаем на сёння. Дзякую, пакуль.